На заводе специнструментов Святлана Смирнова с красавіка 1986-го. До гэтага паспела скончыць сельскагаспадарчы тэхнікум, але ў галіне адпрацавала толькі 1 год. У Святланы дастаткова рэдкая спецыяльнасць – напайшчык. Кажа, што жанчына і метал паняцці сумяшчальныя. Больш за тое, некаторыя работы могуць выконваць толькі жанчыны. Іх на заводе, дарэчы, амаль 30% ад агульнай колькасці. Здесь надо аккуратно, тонкая работа, и должно все быть аккуратно очень. Это, мне кажется, это не для мужчин работа. Здесь очень ювелирная работа при напайке победитовых пластиночек. Должна быть точность. Гомельский завод специнструмента и тэхналагічнай аснасткі з'яўляецца філіалам Гомсельмаша. Па сутнасці, ён пачынаў сваю дзейнасць як цэх гэтага аб'яднання і забяспечваў выпуск першых беларускіх камбайнаў. Сёння сярод партнёраў практычна ўсе вядучыя машинобудаўнічыя заводы краіны. У нас полный парк оборудования, который позволяет изготавливать с высокой точностью оснащения. Мы занимаемся оснащением производства холдинга «Гомсельмаш» и также работаем со сторонними заказчиками. Это Беларусь, Россия, Казахстан и Азербайджан. То есть точность нашей оснастки соответствует уровню мировых производителей. Гонар завода – уласны конструкторский отдел. Амаль 30% оснастки, якая тут распрацоўваецца для холдинга «Гомсельмаш». Гэта больш як 1000 найменняў. Прыкладна столькі ж для замежных партнёраў. Ад іх жа, дарэчы, і самыя складаныя заказы. Самый необычный заказ, это будет, наверное, сварочная оснастка для наших партнеров российских из Ростова, то есть большие, огромные сварочные приспособления. Вот тогда в первый раз такой получился объемный заказ. Еще мы проектировали тоже для партнеров с Тихвинского вагоностроительного завода, тоже большой кантователь. Вот это, наверное, одни из таких были объемных и сложных работ. Коллектив завода 745 чалавек. У рамках святкавання 40-гадовага юбілею шмат хто з іх атрымае ўзнагароды. У газарэшчыка Пятра Лапатенкі ганаровая грамата Гомельскага гарадскога савета дэпутатаў. На прадпрыемстве ён з 85-го пачынаў вучнем, сёння мае вышэйшы 5-й разрад. Тут увогуле шмат рабочых, у якіх у працоўнай кніжцы толькі один запіс аб месцы працы – завод специнструмента и тэхналагічнай аснасткі. Я пришел, учился, и мне профессия эта понравилась, и я здесь остался. И дальше продолжаю работать. И уходить никакой мысли даже не было. Просто мне эта профессия, как говорится, нравится. Здесь раньше работал мой старший брат, Загорцев Николай Николаевич, фрезеровщиком. В 1981 году я пришел на завод, посмотрел, как здесь производство идет. Мне понравилось. Сразу после школьной скамьи, через пару месяцев, еще было 16 лет, я пришел на завод. Сначала работал на долбежном станке, а с 1986 года посмотрел, токарем-росточником решил стать. Профессия интересна. У гэтым годзе Гомельскі завод специнструмента и тэхналагічнай аснасткі зрабіў яшчэ один крок по тэхнічным пераўзбраенні. За сродкі, заробленыя на замежных заказах, тут набылі новыя сучасныя станкі. З вельмі высокай дакладнасцю тут можна апрацоўваць дэталі вагой до 20 тонн, што значна пашырыць магчымасці прадпрыемства. Олег Сенцюроў, Ірина Драбышевская, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».